Аўтакраты і дыктатары часта любяць выкарыстоўваць для сваіх забаў сусветных зорак. Поп-артысты спяваюць на іх днях народзінаў і вяселлях іх дзяцей. Спартоўцы гуляюць з імі ў футбол, а рэжысёры здымаюць фільмы. Не стаў выключэннем з гэтага правіла і Александр Лукашенко. У нашым відэа мы раскажам, хто з сусветных селебрытіс прыязджаў у Мінск, хто еў моркву з рук Лукашэнкі, хто катаўся з ім на трактары, а таксама як склаўся лёс гэтых людзей пасля такога сяброўства. Лукашенко заўсёды лічыў сваёй радзімай не Беларусь, а прастору ад Брэста да Уладзівастока. Таму савецкія і расійскія зоркі хвалявалі яго нашмат больш за айчынных. Ён афіцыйна віншуе іх з днём народзінаў, а таксама выказвае спачуванне іх блізкім, калі тыя паміраюць. Фестываль «Славянскі базар», які апошнія дзесяцігоддзі асацыюецца з беларускім кіраўніком, быў вітрынай гэтага светапогляду. Лукашенко раздаваў узнагароды Алле Пугачовай і плясаў з Веркай Сярдзючкай, а мясцовыя артысты там былі на другіх ролях. Нават у лістападзе 1996 года ягоную уладу ад імпічменту ратавалі не беларускія, а расійскія зоркі. Мне хотелось бы вам сказать, господин президент, что должность президента – это прежде всего человеческая должность, а не какая-нибудь партийная. И не забывайте, эту должность можно сравнить только с почетным званием мужа. А ваша страна, ваша Белоруссия – это жена. И не забывайте, что вы женаты на этой прекрасной и очень красивой женщине Белоруссия. И самое страшное, что может быть произойти с семейной парой, это развод. И я вас умоляю, вы не разводитесь, если каждому человеку свойственно ошибаться. Если вы ошиблись, спросите, что делать дальше, ведь это же ваша семья. И я вас прошу в заключение от имени всех артистов, поцелуйте парламент. Парламент, поцелуйте президента. И из всех партий выберите партию любви. Присоединяйтесь к нам. У другой палове 90-х кіраўнік Беларусі намагаўся ўзначаліць саюзную дзяржаву і нават меў уласную рэзідэнцыю ў Маскве, дзе спыняўся падчас частых паездак. З прыходам да ўлады Владзіміра Пуціна расійскім апетытам Лукашэнкі прыйшоў канец, але на ягоныя погляды гэта ніяк не паўплывала. У 2003 годзе ён пільна сачыў за звальненнем з маскоўскага вялікага тэатра балерыны Анастасіі Валачковай. Лукашенко вельмі хацеў пераманіць заслужаную артыстку России ў Мінск і нават запрашаў да сябе ў рэзідэнцыю. Мы с своими друзьями там на частном самолете полетели на эту встречу. Он лично мне рыбку ловил из пруда, там жарил. Это была такая теплая встреча. Валачкову разглядалі і на галоўную ролю ў фільме «Анастасія Слуцкая», які быў зняты па загадзе Лукашэнкі. Таму хацелася, каб княгіню сыграла якая-небудзь расійская зорка, але з-за сціплага бюджэту давялося спыніцца на малавядомай айчыннай актрысе Святлане Зелянкоўскай. Але чалавек з тэлевізара ў Анастасіі Слуцкай усё ж з'явіўся. Паганца Будзіміра сыграў расійскі стриптизер Тарзан. Але вернемся да Валачковай. Рыбы з сажалкі ў рэзідэнцыі Лукашэнкі аказалася недастаткова, і балерына ў выніку засталася працаваць у Расіі. Па заканчэнні актыўнай творчай кар'еры яна трапляе ў светскую хроніку выключна дзякуючы скандалам. Нулявыя былі складаным часам у адносінах Лукашэнкі з Масквой. Даходзіла нават да эканамічных канфліктаў, якія ў СМІ пафасна называлі то газавымі, то малочнымі войнамі. Гэтым спрабавалі скарыстацца некаторыя расійскія алігархі. У прыватнасці Барыс Беразоўскі, даўні вораг Уладзіміра Пуціна. Дзякуючы мільярдэру, які зрабіўся прыяцелем Лукашэнкі, у таго упершыню з'явіўся піаршчык, брытанскі лорд Тімаці Белл. Ён за вялікія грошы спрабаваў адмыць імідж апошняга дыктатара Еўропы і паспрыяць зняццю санкцый ды развароту Беларусі ад Расіі. У прыватнасці, дзякуючы Беллу, Лукашенко паказаў публіцы свайго малодшага сына Мікалая. Тады ж кіраўнік Беларусі, акрамя ўсходу, пачаў глядзець і на захад у плане непалітычных карысных знаёмстваў. І тут на дапамогу прыйшло ягонае галоўнае хобі – спорт. У 2008 годзе ў Мінск прыляцеў прэзідэнт Саюза еўрапейскіх футбольных асацыяцый Мішэль Плаціні. Раней ён ужо прыязджаў у Беларусь для адкрыцця офіса Федэрацыі футбола, а таксама піў самагонку і еў сала ў дудутках. На гэты раз цэнтральнай падзеяй візіту стала яго сустрэча з Александром Лукашэнкам, які не прамінуў расказаць пра свае адносіны з гульнёй нумар 1. Большего удовольствия, большего удовлетворения мне не доставляло в жизни, в детстве, в юности
сущности ничего, кроме футбола. Мне кажется, я днем и ночью играл только в футбол. Я очень рад, что вы приехали, очень рад, что вы помогаете нашему футболу и в финансовом, и техническом отношении. Найлепшы французскі футбаліст 20-го стагоддзя атрымаў з рук Лукашэнкі ордэн нацыянальнага алімпійскага камітэта, а пасля ў федэрацыі футбола Платіні падарылі футболку зборнай Беларусі. Кіраўнік УЕФА агледзеў комплекс футбольных палёў, сфотаграфаваўся з юнымі гульцамі і зляцеў. Падобна, увесь візіт быў патрэбны дзеля піару Александра Лукашэнкі. Платіні у Беларусі настолькі спадабалася, што ў наступны прыезд на кангрэс УЕФА ў 2010 годзе ён узяў з сабой і жонку. Пакуль муж займаўся бюракратыяй, тая забаўлялася ў дудутках і хадзіла па крамах. А яшчэ праз 5 гадоў француз ізноў сустрэўся з Лукашэнкам. Той выказваў спадзеў, што Беларусь зможа ў хуткім часе прыняць які-небудзь буйны футбольны турнір. У тым жа 2015-м Мішэль Платіні быў адхілены ад пасады прэзідэнта УЕФА і дыскваліфікаваны на 8 гадоў. Яго падазравалі ў карупцыі пры выбары краін-гаспадынь чэмпіянату свету, а таксама ў атрыманні хабару, каб той не высоўваў сваёй кандыдатуры на выбарах кіраўніка сусветнага футбола. Аднак у выніку суд француза апраўдаў. Але ж Лукашенко захапляўся не толькі футболам. У 2009 годзе стала вядома, што Мінск прыме чэмпіянат свету па хакеі. Пад гэта ў раёнах Вяснянка і Чыжоўка узвялі гіганцкія лядовыя палацы. Першай падзеяй на Мінск-арэне стаў матч усіх зорак кантынентальнай хакейнай лігі. Для ўдзелу ў ім з-за акіяна прыляцеў адзін з найлепшых гульцоў у гісторыі хакея Уэйн Грэцкі. Прыезд Грэцкага ў Беларусь быў невыпадковым. Ягоны дзед Цярэнцій Лаўрэнцевіч паходзіў з сённяшняга Драгічынскага раёна і ў пачатку 20-го стагоддзя эміграваў у Канаду, дзе заняўся фермерствам. У шлюбе з украінкай у Грэцкіх нарадзіўся сын Уолтер, бацька будучай зоркі НХЛ і зборнай Канады. Цікавы факт, што сваю хакейную кар'еру Александр Лукашенко пачынаў пад 99-м нумарам, пад якім гуляў якраз Уэйн Грэцкі. Пасля яго памянялі на першы, пад якім звычайна гуляюць брамнікі. Перад удзелам у матчы зорак КХЛ канадскі госць правёў трэніроўку разам з камандай Лукашэнкі. Грэцкаму далі чырвона-зялёны світар з нязвыклым для яго 53-м нумарам. Тым не менш, ён падобна застаўся задаволеным прыёмам і нават падарыў кіраўніку Беларусі сваю джэрсі. Грэцкі быў не адзіным легендарным хакеістам, якога прывозілі ў Мінск. Так, у 2018 годзе на адкрыццё каляднага турніра прыехаў Філ Эспазіта, найлепшы бамбардзір суперсерыі Канада-СССР у 70-х. Канадзец, якому на той момант было 75 гадоў, зрабіў стартавы ўкід матча каманды Лукашэнкі і аматарскай зборнай Кітая. У тым жа 2010 годзе з Лукашэнкам здарылася яшчэ адна спартовая піяр-гісторыя. У лістападзе ў палацы спорта прайшла дабрачынная гульня па тэнісе сярод лідарак сусветнага рэйтынгу – беларускі Вікторыі Азаранка і датчанкі Каралін Вазняцкі. У нейкі момант на корце з'явіўся Александр Лукашенко, прычым без абутку, і зладзіў невялікі спектакль. Некалькі хвілін ён гуляў адзін супраць дзвюх прафесійных тэнісістак, якія заўважна яму паддаваліся. Поддается. Вазняцкі атрымала ад Лукашэнкі афіцэрскі корцік, а ўсе грошы ад продажу квіткоў і дабрачыннага аўкцыёна пайшлі на дзіцячы анкалагічны цэнтр у Бараўлянах. Але піяр не спрацаваў. Праз месяц пасля прыезду датчанкі ў Мінск здарылася плошча, а Лукашенко для захаду з пацешнага аўтакрата ператварыўся ў дыктатара, які не хоча саступаць уладу і зноў трапіў пад санкцыі. У наступныя гады ён часта будзе з'яўляцца побач з беларускімі топавымі тэнісісткамі, а аднойчы нават раскажа, як Вікторыя Азаранка рабіла першыя крокі ў спорце пад яго наглядам. В том, что президент долго работает в этой должности, наверное, много негатива, недостатков, но есть и большие плюсы. Потому что многих я видел маленькими, ну, как Вика, она совсем маленечкая была, когда я начинал играть немножко в теннис. Она начинала свою карьеру в 6 или сколько там тебе было лет, когда мы булочки ели на кортах.
Нягледзячы на санкцыі, чэмпіянат свету па хакеі ў 2014 годзе ў Беларусі не забралі. За 2 месяцы да турніру кіраўнік міжнароднай федэрацыі Рэне Фазель прыехаў у Мінск і атрымаў абяцанне ад Лукашэнкі зрабіць турнір найлепшым у гісторыі. Гэта было забяспечана прэвентыўнымі арыштамі апазіцыянераў, а таксама аншлагамі на прахадных матчах, куды заганялі студэнтаў і бюджэтнікаў. Але Фазеля гэта не надта хвалявала. Ён зрабіўся прыяцелем Лукашэнкі і яшчэ тройчы прыязджаў у Палац Незалежнасці. Акрамя таго, Мінск разам з Рыгай атрымаў права на правядзенне чэмпіянату свету 2021 года. Аднак у Беларусі наступіў палітычны крызіс, і на гэты раз заклікі адабраць у Лукашэнкі хакейны турнір стала проста немагчыма ігнараваць. Рэне Фазель у студзені 2021 зрабіў апошнюю спробу ўратаваць чэмпіянат, прыехаўшы ў Мінск на перамовы, але у Лукашэнкі і яго набліжаных на візіт былі свае планы. Яны хацелі праз замежнага чыноўніка даказаць сваю легітымнасць. Адразу ж у прапагандзе з'явіліся кадры абдымак гаспадара Палаца Незалежнасці са швейцарскім госцем. Той спрабаваў давесці, што сітуацыя ў параўнанні з 2014 годам змянілася і ціск нашмат большы, чым раней. Аднак Лукашенко не прызнаваў ніякай крытыкі. У нас протестующие и прочие недовольные не штурмуют правительственное учреждение и Капитолий в Беларуси. У нас совершенно нормальная обстановка с точки зрения развития демократических процессов. И, Рене, это главная причина недовольства отдельными политиками в Европе Беларусью. Увечары таго ж дня Фазель наведаў гульню мінскага «Дынама». Тады ж з'явілася яго фота з тагачасным кіраўніком беларускага хакея Дмітрыем Баскавым, супраць якога тады міжнародная федэрацыя вяла расследаванне праз датычнасць да забойства пратэстоўца Рамана Бандарэнкі. У выніку візіт Рэне Фазеля толькі пахаваў шансы Мінска на правядзенне чэмпіянату свету. Але гэта было не рашэннем швейцарца, які быў абыякавы да пратэстаў у Беларусі. Прынцыповую пазіцыю занялі галоўныя спонсары турніру – кампаніі «Нівея», «Шкода» і «Тісот». І каб пазбегнуць іх байкоту, турнір у Беларусі давялося забраць. У адказ на гэта афіцыйны Мінск, дарэчы, моцна пакрыўдзіўся і ўвёў санкцыі супраць гэтых брэндаў. Пазней Фазель называў абдымкі з Лукашэнкам галоўнай памылкай сваёй кар'еры. Тым не менш, пасля сыходу з пасады кіраўніка сусветнага хакея, швейцарац пераехаў у Расію і ўзначаліў адзін з камітэтаў кантынентальнай хакейнай лігі. Нядаўна стала вядома, што ў яго ёсць расійскі пашпарт і што ён з'яўляецца ўладальнікам бізнесу па продажы яблыкаў. Але ж не спортам адзіным. Усё ў тым жа 2010 годзе да Лукашэнкі прыязджаў знакаміты кінарэжысёр Эмір Кустурыца. Малаверагодна, што кіраўнік Беларусі сачыў за яго творчасцю. Сербам яму хацелася абмеркаваць падабенства светапоглядаў. Абодва лічылі сябе грамадзянамі неіснуючых дзяржаў. Лукашенко быў савецкім чалавекам, а рэжысёр даводзіў, што ён з Югославіі. Я очень рад, что вы югослав. Остались Югославом. Это и мое личное, меня называют слишком советским, но я от этого не отказываюсь. Во мне действительно много того, что делали мы, наши предки, в советские времена. Кустурыца ж у сваю чаргу таксама не прамінуў выказаць стаўленне да свайго суразмоўцы і ягонай палітыкі. Я очень тронут нашей встречей. Вы, господин президент, руководите страной с большим уважением и оригинальным способом. Сегодня существует система разрушения малых государств. Ее называют шоковой терапией, так как крупные корпорации приходят в страну и разъедают ее. Но когда идешь по улицам Минска, видишь, что так не происходит. Александр Лукашенко хацеў, каб Кустурыца штосьці зняў на Беларусь фільме ці навучыў мясцовых рэжысёраў, але далей за сустрэчу справа не пайшла. Сёння мінская кінастудыя здымае агіткі, на якія зганяюць людзей, але нават сам галоўны кінаглядач краіны пра іх не вельмі высокага меркавання. И то, что происходит в нашем кинематографе, это просто позорище. Это недопустимо. Мы хуже стали выглядеть к тому советскому периоду, когда мы уделяли серьезное внимание кинематографу. Не скажу, что здесь мы в этом не заинтересованы, но почему-то все хотят иметь деньги, но на выходе не хотят согласиться с тем, что надо иметь хороший фильм,
картину хорошую. Але ж і у Эміра Кустурыцы пасля сустрэчы з Лукашэнкам не атрымалася паўтарыць поспех сваіх першых фільмаў. За 14 гадоў пасля яе у рэжысёра выйшла ўсяго адна паўнаметражка, а ў прэсу ён трапляе дзякуючы сваім рэзанансным заявам. Напрыклад, ён падтрымаў анексію Крыма і ўварванне ва ўкраіну, а нядаўна выказаў жаданне атрымаць расійскі пашпарт. У першай палове 2010-х Лукашенко зноў аказаўся пад санкцыямі, і на некаторы час пра ўплывовых замежных гасцей яму давялося забыць. Але час пайшоў на карысць, і падобныя прыёмы займелі свой фірмовы стыль. Летом 2015 года у рэзідэнцыю Лукашэнкі ў Астрашыцкім гарадку прыехаў французскі акцёр Жерар Депардье. Незадоўга да таго ён атрымаў расійскі пашпарт, а разам з ім і кучу званняў кшталту ганаровы удмурт ці ганаровы грамадзянін Чачні. У сябе ў рэзідэнцыі Лукашенко забаўляў знакамітага госця тым, што вучыў таго касіць траву і прымусіў гэта рабіць разам са сваёй світай і малодшым сынам Мікалаем. Нет. Вот так. Она же легонечко должна идти, эта коса. У француза арудаваць касой атрымлівалася не вельмі, але гэта былі не адзіныя яго сельскагаспадарчыя прыгоды. Лукашенко таксама паказаў Депардье, як трэба цукрам частаваць каня, а пасля пасадзіў таго з перакладчыкам у кабіну трактара. Акцёру прыём спадабаўся настолькі, што ён прыняўся на ўсе лады хваліць і Беларусь, і ейнага кіраўніка. Ён параўнаў нашу краіну са Швейцарыяй, а пасля заявіў, што Беларусь нават лепшая. Праўда, кампліменты былі і даволі дзіўнымі. Француз пахваліў нізкую дапамогу па беспрацоўі і падатак на дармаедства. Гэта ён назваў сапраўднай дэмакратыяй. Але гэта былі асабістыя болькі Депардье, які адмовіўся ад грамадзянства Францыі праз вялікія падаткі. Аднак, як кажуць, не трэба блытаць турызм і эміграцыю. У 2022 годзе пасля пачатку вайны ва ўкраіне Жерар Депардье раскрытыкаваў дзеянні Расіі. Цяпер яго турбуюць іншыя клопаты. Французскі суд разглядае справу па абвінавачванні акцёра ў сэксуальным гвалце. Праз год пасля Депардье на падвор'і Лукашэнкі з'явіўся амерыканскі акцёр Стывен Сігал. Зорка баевікоў прызнаваўся, што сам вельмі хацеў прыехаць у Мінск, бо знайшоў у сябе беларускія карані. На беразе сажалкі у Сігала з Лукашэнкам здарылася філасофская гутарка. У нас вот эта пора года самая, с моей точки зрения, хорошая. Я не люблю жару, я человек зимний, и вот такая прохладная погода – это самое лучшее. Very relaxing. Очень расслабляет. Да, конечно. А пасля кавуновы батальён зладзіў перад госцем новую сцэнку. На гэты раз усе былі занятыя зборам бульбы. Бульба! Затым Лукашенко узяў моркву, пачысціў ножом і даў пакаштаваць свайму госцю. Сігал з задавальненнем прыняў ласунак, і гэтыя кадры сталі мемам. Акцёр з'ехаў вельмі задаволеным з купай падарункаў і пасля шчодрай вячэры. Хадзілі чуткі, што Сігал нават купіў кватэру ў беларускай сталіцы, у комплексе «Маяк Мінска» з відам на нацыянальную бібліятэку. А сам акцёр расказваў, што збіраецца ўкласці мільёны даляраў у кампанію «Дана Холдынгс», будаўнічую фірму блізкіх да Лукашэнкі сербскіх братоў Карычаў, але ж працягу гэтая гісторыя так і не займела. У 2019 годзе Сігал ізноў прыязджаў у Мінск. Ён наведаў завод вінаградных вінаў і ўзяў удзел у спартовым фестывалі. Ці сустракаўся ён тады з Лукашэнкам, невядома. Прынамсі, прапаганда пра гэта нічога не расказвала. Сёння амерыканец вядомы сваімі, мякка кажучы, спецыфічнымі поглядамі. Ён жыве ў Расіі, падтрымлівае Пуціна і кажа, што гатовы памерці за яго на вайне. У крамлёўскім міністэрстве замежных спраў ён атрымаў пасаду спецыяльнага прадстаўніка па гуманітарных сувязях з ЗША і Японіяй. Александр Лукашенко надта любіць быць у цэнтры ўвагі. Часам для гэтага даводзіцца прыдумляць фантастычныя гісторыі, як, напрыклад, было з электрамабілем Тэсла, нібыта падораным асабіста Іланам Маскам. Сустрэчы са знакамітасцямі, а асабліва стварэнне для іх розных квестаў, таксама дазвалялі яму атрымліваць сваю порцыю славы і легітымнасці. У апошнія гады, калі Лукашенко аформіўся ў якасці сусветнага ізгоя, да яго прыязджаюць хіба што ідэолаг пуцінізму Александр Дугін ці касманаўт
касманаўт Олег Навіцкі, якому той у сваёй рэзідэнцыі гатуе салату з цыбулі. Але відавочна, што гэта не тое, што трэба. Сусветныя зоркі не гатовыя ехаць у Мінск, ды і апошнія візіцёры Лукашэнкі мелі вельмі сумнеўную рэпутацыю. У прынцыпе, і цяпер за вялікія грошы да яго можна прыцягнуць любога фрыка, але не кожны з іх гатовы ехаць на паклон у палац незалежнасці ці есці моркву з рук Лукашэнкі ў адной з яго рэзідэнцый.